Згэтуль і пачынаецца гісторыя краіны. І як назапашаных акадэмічных ведаў, і ўвогуле як пачатак этнасу і першапачатковага асваення межаў зямлі беларускай. Тутэйшым школьнікам пашанцавала болей за астатніх беларускіх вучняў. Яны не проста завучваюць вядомую фразу. У Юравічах Калінкавіцкага раёна старажытнейшае пасяленне чалавека на Беларусі. Маюць магчымасць сузіраць гэтыя святыя для кожнага беларуса мясціны. Калыску нашай нацыі. Як увогуле і ўсе цывілізацыі, яна нарадзілася таксама ў міжрэччы, Палескай Прыпяці і ўсходняй Бярэзіны. Усё хараство і адметнасць гэтых двух рэгіёнаў Беларусі і зіхаціць у межах Калінкавіцкага раёна. Спачатку гэты свет трошкі пабліскваў на гэтым кургане, даючы веру ў жыццё для карманьёнцаў, 15-20 родзічам па маці. Потым вогнішчы прыемна патрэсквалі ў хацінах насельнікаў легендарнага горада Міжмосце. Кажуць, з гэтай гары жыццё спусцілася па Прыпяці і пакрочыла далей у глыб Палесся да Турава за паўстагоддзя да яго з'яўлення. Тубыльцы і ўвогуле кажуць, горад Тура размяшчаўся менавіта на гэтым магічным месцы, а ўжо потым яго адбудавалі там, дзе зараз і знаходзіцца. А здарыцца тое магло заўсякага. Бадай, не была літасцівай да людзей прырода, пакідала свае нярэдка жорсткія сляды гісторыя, нямала і гандлёвых і ваенных дарог перакрыжавалася тут. Усё ў легендах ды паданнях засталося. Некаторыя навукова падсілкаваны артефактамі, іх знайшлі на дне яра, калі пракладалі дарогу да хойнікаў, і возраст адпаведны, каля 26,5 тысяч гадоў. То сведкі са стаянкі людзей новых, з сучасным абліччам і больш магутным складам цела, адпавядала ім і здабыча – маманты. Сядзібу, падыходзячую для сабе, абраў і адзін з вядомага роду горватаў. Наваколле Калінкавіч, горваты на Палессі, як радзівілы ці сапегі на геаграфічнай Літве, асобы з уласцівымі для магнатаў чуткамі, плёткамі ды легендамі. Але, як кажуць, дыму без агню. Мясцовы калінкавіцкі Антон Горват славіўся сваёй гаспадаркай і адносінамі да сялян. Заходні прынцып «шляхціч на гродзе роўны ваяводзе» ён пераняў. Паважаў годных людзей. А вось стасункі па маскоўскім варыянце, спадчыннасці ад Залатой Арды і іерархіі халопаў былі не даспадобы. Ён сваёй жывёлай, каровамі забяспечваў не толькі лепшыя рэстараны Пецярбурга, але ж раздаваў худобу мясцовым сялянам, як і розныя там заморскія насенні. Во пан які быў. Нават балі ў сваіх харомах ладзіў не толькі для шляхты, сялян. Ды не забываўся пра мецэнацтва. Менавіта яго жонка Габрыэла выратавала і захавала галоўную святыню гэтай зямлі. А пачалася яе гісторыя амаль паўтысячагоддзя таму. Тады бадай ні адзін з захопнікаў не абыходзіў гэтыя мясціны. Ды падчас высвятлення адносін нават паміж князямі-сваякамі жорсткасці не шкадавалі. А калі ў крывавай справе змешвалі яшчэ і канфесійныя стасункі з рознымі там уніямі і шматлікім перахрышчваннем народа. Адно вядома, Бог адзіны для ўсіх, таму сведчаннем і наступныя падзеі. Палыхалі каталіцкія маёнткі і кляштары. Так казакі баранілі інтарэсы праваслаўя.
Вось у такой бойні амаль не загінуў вядомы польскі гетман Канецпольскі. Падчас пагоні ўсё жыццё прайшло перад вачыма непераможнага палкаводца. Прабегла хутчэй, чым спрытныя коні украінскіх казакоў, і адна надзея на радавую ікону Божай Маці. Пачула маленне шляхціча нябесная заступніца. Зберагла яго жыццё. З таго і пачалася новая гісторыя выявы Божай Маці, гісторыя цудатворнага вобраза. Езуіцкі монах Марцін Тураўскі трапіў у гэтай мясціны ажно са Львова. Трэба было ацаніць стан спраў на поўдні Вялікага княства Літоўскага. Мазыр быў у руінах. Вакол нестача і голад, ды страх перад рабаўнікамі. Адно давала надзею – дар ад унука гетмана Канецпольскага. Ікона Маці Боскай. Заканчвалася 12-гадовая місіянерская дзейнасць на Палессі. Надыходзіў час развітання з гэтымі мясцінамі, час вяртання ў свой прыстанак. Так сталася, што не. Толькі Марцін выязджаў з Юравіч, як коні сталі і ні кроку, нібы каменні, не зрушыць. Далей наогул неверагоднае, толькі не для вернікаў. Монах Марцін пачуў голас. Маўляў, цудатворны абраз Божай Маці павінен застацца менавіта ў Юравічах. Так на Юравіцкіх гарах пасялілася заступніца чалавецтва, і ў гэтай старадаўняй і шматпакутнай зямлі з'явіўся прыстанак. Абраз Божай Маці такі ж, суровы і задуменны. Не усміхаецца маці, прыціскаецца да роднай, бы шукаючы паратунку яе маленькі сын. Вельмі сур'ёзна, напружана ўглядваюцца яны ў навакольны свет, у людзей, да якіх прыйшлі, праліць кроў, перанесці цяжкія пакуты, каб уваскрэснуць і выратаваць чалавецтва. Гэта шчасце, што ёсць святыні, перад якімі меркнуць дробныя рознагалоссі канфесій. Святыня, праслаўленая не толькі ў гэтым кутку. Некалі яе каранавалі ватыканскія архібіскупы. У каталіцкім свеце такіх прызнаных багародзічных абразоў усяго толькі 27. Адзін з іх юравіцкі. Перад палескай жамчужынай аднолькава зайздроснай аднадушнасцю схілялі галовы спачатку езуіты, потым бернардзінцы. Зараз у нябёсы ляцяць малітоўныя спевы праваслаўных монахаў. Неаднойчы муры і сутарэнні, што цягнуцца да Мазыра, хавалі людзей, яшчэ больш выратоўвалі іх душы. Як заходнія межы зямлі беларускай ахоўвае Жыровіцкі манастыр, так усход краіны асвячае юравіцкая цудатворная ікона. Да яе звяртаюцца людзі і ў роспачы, і пры цяжкіх хваробах. Дапамагае. Таму людзі нават вераць у цудадзейную моц юравіцкай іконы, што спыніла чарнобыльскія хмары далей па Беларусі. Падтэкст чытаецца нават у найменні саміх Калінкавіч. Багаты тутэйшы скарб вуснай творчасці адбіты ажно ў 7 легендах узнікнення назвы райцэнтра.
нават для аўтэнтычнай Беларусі то сапраўднае багацце. Але ж галоўнае ад імя цудатворца Мікалая, па-беларуску Каленіка. Потым дабавілі характэрны для Палесся славянскі суфікс «ічы». Вось і атрымалася Каленкавічы, а ўжо потым Калінкавічы. Малітва і гумар – галоўныя дарадцы тубыльцаў. Менавіта тут і стаіць беларуская сталіца жартаў, вядомая Аўцюкі. Вялікія і малыя. Тут нават кожны мае сваю трапную мянушку і піць умее. То як традыцыя. У гэтых тыповых палескіх вёсках жывуць сапраўдныя бульбашы, вясёлыя, дасціпныя, бяскрыўдныя. Жывуць па старадаўнім беларускім прынцыпе, працуюць рупліва, святкуюць гулліва і на ўсё пару маюць. Ды ўсё з гумарам, мо такім быў і першы пасяленец гэтых старажытных мясцін. І так здаецца, што быў ён не дзікі, клапаціўся не толькі аб ежы, вандробе, а быў чалавек душэўна ўзнёслай натуры, што і зараз вылучае беларусаў. Асабліва тых, што ўздоўж прыпецкага Палесся туляцца, весяляцца, жартуюць, спяваюць, танцуюць, то ўрадлівае насенне зярняткі духоўнага хлебу на глебе зямлі беларускай.